Прывітанне, сябры! Разам з вами Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Сёння мы накіраваліся прыблізна на 15 кіламетраў на паўночны захад ад беларускай сталіцы, каб завітаць у вёску Сёмкава і пазнаёміцца з галоўным гістарычным помнікам гэтага населенага пункта, рэшткамі сядзібы апошняга мінскага ваяводы часоў Рэчы Паспалітай Адама Хмары. Ну а таксама, канешне, каб прыгадаць і іншыя цікавыя факты, звязаныя з гэтым населеным пунктам. Таму сёння вас чакае аповед пра гісторыю ўзнікнення Сёмкава, пра незвычайны кар'ерны шлях Адама Хмары, які за кароткі час з простага лоўчага стаў ажно ваяводам, пра асобу італьянскага архітэктара Карла Спампані, які будаваў сядзібу ваяводы, пра тое, што ж звязвае Сёмкава з гісторыяй беларускай літаратуры, ну а таксама пра жахлівую старонку з гісторыі Вялікай Айчыннай вайны, якая была звязаная з гэтай сядзібай. Пра ўсё гэта ды не толькі ў бліжэйшыя некалькі хвілін. Заставайцеся разам з намі. Увогуле раней Сёмкава мела назву Сёмкаў гарадок. Но ў самым пачатку свайго існавання гэты населены пункт быў вядомы на старых картах Вялікага княства Літоўскага як Саламярэцкі гарадок. Яго назва была цесна звязаная з колішнімі гаспадарамі наваколля, князямі Саламярэцкімі. Гэта быў стары род Гербаравіч, прадстаўнікі якога праз смаленскіх князёў выводзілі свой радавод ажно з нашчадкаў легендарнага Рурыка. Але старажытнасць рода далёка не заўжды гарантавала яго багацце ды паспяховасць. У Вялікім княстве Літоўскім князі Саламярэцкія асабліва не былі на першых ролях. Но ў другой палове 17 стагоддзя род увогуле згас. На той момант гаспадарамі Сёмкава былі шляхцічы Сцяцкевічы. Но ў 1755 годзе Сёмкава перайшло ва ўласнасць да Адама Хмары герба Крыўда, з асобай якога і быў звязаны росквіт маёнтка. Гэты чалавек паходзіў з небагатага шляхецкага рода, але адсутнасць заможнасці ён выдатна кампенсаваў розумам, гаспадарлівасцю ды іншымі станоўчымі якасцямі, дзякуючы якім ён зрабіў ашаламляльную кар'еру ад лоўчага да менскага ваяводы, якім ён стаў у 1784 годзе і заставаўся да 1793 года, калі ў выніку другога падзелу Рэчы Паспалітай землі перайшлі да расійскай імперыі. Праўда, вялікім патрыётам Рэчы Паспалітай Адам не быў ніколі. Ён не надта станоўча адносіўся да Канстытуцыі 3 мая 1791 года, но пасля падзелу неадкладна прысягнуў на вернасць Кацярыне II. Але гэта што датычыцца палітычных поглядаў Хмары. А што наконт Сёмкава? Дык, атрымаўшы маёнтак у падарунак ад Міхала Антонія Сапегі, Адам Хмара пачаў актыўна займацца развіццём уласнай гаспадаркі. Ён пабудаваў некалькі млыноў, цагляны завод, бровар, нават выдаў кнігу цэлую, інструкцыі для аканома. Ну а галоўнае, пабудаваў сядзібу. Для будаўніцтва сёмкаўскай сядзібы менскі ваявода запрасіў вядомага на той час італьянскага архітэктара Карла Спампані. Гэты чалавек нарадзіўся ў Рыме і атрымаў там адукацыю ў славутай акадэміі Святога Лукі. Разам з ім вучыўся і Францішак Смуглевіч, з лёгкай рукі якога Карла і апынуўся ў даволі маладым узросце ў Рэчы Паспалітай. За кароткі час італьянскі архітэктар займеў выдатную рэпутацыю і недахопу ў працы не адчуваў. Вось у другой палове 70-х гадоў 18 стагоддзя ён працаваў у Сёмкава. Вынікам гэтага стаў выдатны палацава-паркавы комплекс з брамай, флігелямі, аранжарэяй і двухпавярховым палацам. Аднойчы ў гэтым палацы гасцяваў і апошні кароль Рэчы Паспалітай Станіслаў Аўгуст Панятоўскі, у гонар якога быў абсталяваны і адмысловы каралеўскі пакой, да якога быў далучаны і такі на той час элемент нечуванай раскошы, як ванны пакой. На жаль, сёння мала што нагадвае пра колішнюю прыгажосць гэтага месца. Далейшыя стагоддзі не пашкадавалі сядзібу, якая, дарэчы, была цесна звязаная з жыццяпісам класікаў беларускай літаратуры.
І перш за ўсё, гэта быў Янка Купала. Пачатак 20-го стагоддзя быў няпросты для паэта. Не ўсё складвалася з пошукамі працы, таму восенню 1905 года ён паспрабаваў уладкавацца памочнікам вінакура на сёмкаўскі бровар. Але папрацаваў тут класік беларускай літаратуры не надта шмат часу. Аказалася, што праца на бровары была папраўдзе пякельнай, ды і заробак яе цяжару аніяк не адпавядаў. Вось і давялося Купалу шукаць шчасця ў іншым месцы. Таксама ў Сёмкава вянчаліся бацькі Максіма Богдановича, адпачываў Якуб Колас. Адным словам, месца вельмі цесна звязанае з гісторыяй беларускай літаратуры. Каб жа толькі гэтымі старонкамі гісторыя Сёмкава ў 20-м стагоддзі абмежавалася. На жаль, не. Сумная і трагічная старонка ў мінуўшчыне гэтага населенага пункта звязаная з часамі Вялікай айчыннай вайны. Увогуле, пасля рэвалюцыі у будынку колішняй сёмкаўскай сядзібы быў размешчаны дзіцячы дом. На пачатку вайны яго не паспелі эвакуіраваць. У выніку нямецкія акупацыйныя ўлады размясцілі ў сядзібе дзяцей, над якімі праводзілі жудасныя медыцынскія эксперыменты. Усіх падрабязнасцяў тых падзей мы не ведаем і дагэтуль. Але галоўнае, што ў лютым 1944 года партызаны здолелі вызваліць тых, каму пашанцавала выжыць. Вось такі вось сумны фінальны акорд у гісторыі Сёмкава. У наступныя дзесяцігоддзі сядзіба паступова разбуралася і на сённяшні дзень, як бачыце, знаходзіцца далёка не ў лепшым стане. У апошнія гады вядуцца размовы пра магчымасць рэстаўрацыі маёнтка, але на сённяшні дзень зроблена ў гэтым накірунку вельмі няшмат. Хочацца спадзявацца, што ўсё ж такі сёмкаўская сядзіба мае будучыню як турыстычны аб'ект. Зрэшты, як яно будзе ў выніку, пакажа толькі час. Ну а сёння нашае падарожжа падыходзіць да заканчэння і надышоў час развітвацца. Але наперадзе нас чакаюць новыя цікавыя маршруты, звязаныя з беларускай мінуўшчынай. Калі вы не хочаце іх прапусціць, ды і ўвогуле, вам падабаецца тое, што мы робім, не забывайцеся націснуць лайк ды падпісацца на наш канал. Сёння разам з вамі быў Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Да наступных сустрэчаў!